Уладзімир Дубоўка, «Залатая асенняя раніца», урывак. Залатая асенняя раніца, хараством ты на свеце адна. Сонца ў пушчы глыбокай купаецца і ніяк не дастане да дна. Мітусіцца лісцё па аселіцы, як дзіна матыльком мітугі, і ў змеі яна, і пасцеліцца, распаветрыцца на берагі, а яны, дарагі беражыстыя, не стрымаюць асенні напеў, і льецца, віецца сукрысты ён, і разгортваецца каля дрэў. Прытулі, прыхіні на апошнія, і згадай гэты дзень залаты, што над пушчай згарэлымі пошнямі рассыпаў залатыя лісты.